Гэта, напэўна, адна з самых лёгкіх для апісання серый. А пасля гэтай серыі ўжо ні для каго не будзе таямніцай, што сістэма, пабудаваная вакол аднаго, няхай і такога гульца, наўрад ці доўга будзе эфектыўнай. Гэтая серыя з'яўляецца цудоўным прыкладам таго, што рэгулярны сезон і плэй-оф NBA – дзве абсалютна розныя рэчы. А вось тут мы атрымалі, бадай, галоўную драму ўсяго першага раунду плэй-оф Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Шаноўнае спадарства, вітаю! З вамі Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Усе ўдзельнікі сёлетніх паўфіналаў заходняй і ўсходняй канферэнцыі ўжо вядомыя. А чарговы выпуск праекту пра баскетбол па-беларуску распавядзе вам, як менавіта яны заваявалі свае месцы ў другім раўндзе сёлетняга плэй-оф Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Пачнем з захаду. Ну што, пагналі? Гэта, напэўна, адна з самых лёгкіх для апісання серый, у якой найлепшая каманда сёлетняй рэгуляркі і мінулагадовы чэмпіён NBA сустрэлася з клубам, які за апошнія пару гадоў неаднаразова даволі кардынальна змяняў свой склад і ў гэты розыгрыш плэй-оф прабіўся праз два этапы турніру плэй-ін. Як можна было зразумець з такога апісання, серыя чакана скончылася свіпам 4-0 на карысць Аклахомы. І гэта не проста сухія лічбы. Гэта была сапраўдная дэманстрацыя глыбіні і сістэмнай перавагі Тандер над несфармаванасцю Санс. Цяперашнія гульцы Фінікса аб'ядналіся ў адну каманду толькі перад гэтым сезонам. І праз гэта, а яшчэ праз траўмы, верагодна, не да канца паспелі згуляцца, хоць некаторыя з іх правялі індывідуальна найлепшы сезон у сваёй кар'еры. Менавіта таму, а таксама праз зладжаную шматузроўневую абарону Аклахомы, гульцы арызонскай каманды часта вымушаныя былі гуляць індывідуальныя ізаляцыі замест удалага каманднага руху мяча. І амаль заўсёды было зразумела, што гэта будзе неэфектыўна. Ды і спыніць у абароне з адрывам найлепшую атакуючую каманду Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі ім проста не было чым. Вынік серыі да сумнага заканамерны і прадказальны. Аклахома Сіці Тандер працягвае паход за другім чэмпіёнствам запар, адпраўляючы Фінікс у адпачынак. Пасля страты перад самым пачаткам плэй-оф двух ці не найважлівейшых гульцоў асновы, Лукі Дончыча і Осціна Рыўза, здавалася, што нават галоўны трэнер Лос-Анджелес Лейкерс Джей Рэдык знаходзіцца ў роспачы. «Кожная каманда цяпер хоча згуляць з намі», сказаў коуч Азёрнікаў рэпарцёрам, і ён меў рацыю, бо ўсе ў лізе і вакол яе лічылі серыю супраць Лос-Анджелеса без Лукі і Осціна лёгкім шпацырам. Гульцы ж клуба, відаць, успрынялі такое грэблівае стаўленне як асабістую абразу. А ўсе мы ведаем, што жаданне давесці чыюсьці неправату – адзін з самых моцных у свеце матыватараў. Пры відавочнай адсутнасці выбуховасці ў атацы без двух галоўных скорараў каманды Лейкерс вырашылі згуляць ад абароны і згулялі проста шыкоўна. Азёрнікі аб'ектыўна паказалі адзін з найлепшых абарончых перформансаў першага раунда сёлетняга плэй-оф. Гульцы Рокетс, якім усе вакол прадракалі больш-менш лёгкую перамогу, яўна не былі гатовыя да такога. І проста-такі пасыпаліся, асабліва ў атацы. Яскравы прыклад нявопытнасці і маральнай непадрыхтаванасці гульцоў Х'юстону – трэці матч серыі, у якім усяго за 25 секунд да канца асноўнага часу яны вялі +6, а па выніку дазволілі супернікам давесці справу да авертайму і перамагчы ў ім. Асабліва мне хочацца адзначыць выступ абаронцы Лейкерс Маркуса Смарта. Безумоўная самаадданасць якога ў барацьбе практычна за кожны мяч, за кожнае валоданне
нягледзячы на суперніка, зрабіла яго ці не найлепшым гульцом у серыі. Ну і вядома ж, немагчыма абысці бокам дасягненне 41гадовага Леброна Джеймса, які падчас гэтай серыі не толькі быў лідарам сваёй каманды па ачках і перадачах, а яшчэ ўвайшоў у топ-15 і топ-3 усяго першага раунда плэй-оф па гэтых паказчыках адпаведна. Але відавочным падтрымальнікам настрою і галоўным матыватарам каліфарнійцаў, нават пасля таго, як яны амаль страцілі трохматчавую перавагу. Бо кароль ужо выбіраўся і не з такіх сітуацый. Некаторыя, вядома, могуць паспрабаваць скінуць усё на адсутнасць у складзе тэхасцаў Кевіна Дюрэнта, які праз траўмы здолеў прыняць удзел усяго ў адным матчы серыі. Такім людзям я яшчэ раз нагадаю пра тое, што Лейкерс правялі серыю без Лукі Дончыча і тройчы без Осціна Рыўза. Такім чынам, Лос-Анджелес узяў першыя 3 матчы, прайграў 4-ы і фактычна самастойна аддаў 5-ы, аднак усё ж перамог, выключна на вопыце. Вопыце, якога ўжо другі год запар так бракуе Х'юстону. Ні для каго не сакрэт, што сістэма каманды Денвер Нагетс пабудаваная вакол іх зорнага і статыстычна звышэфектыўнага цэнтравога Ніколы Йокіча. А пасля гэтай серыі ўжо ні для каго не будзе таямніцай, што сістэма, пабудаваная вакол аднаго, няхай і такога гульца, наўрад ці доўга будзе эфектыўнай. Чыста статыстычна Йокіч у гэтай серыі быў ізноў у топе і блізкі да ўжо звыклага яму трыпл-дабла. Аднак Вулфс зрабілі галоўнае, аддзялілі гэтую сухую статыстыку ад рэальнага ўплыва на гульню. Так, Ніколі падчас усёй гэтай серыі было вельмі цяжка аказваць уплыў на тэмп і карціну гульні. Даводзілася рабіць шмат цяжкіх закрытых кідкоў. І ўсё гэта праз хлопца на імя Руді Габер. Французскі цэнтравы Мінесоты раптам успомніў, што аж 4 разы за сваю кар'еру называўся найлепшым абаронцам лігі і вырашыў напомніць тым, хто на гэта забыўся, за што. Руді, асабліва ў першых 4 матчах, цудоўнейшым чынам выконваў функцыю аднаасобнай апекі Йокіча, каб астатнім гульцам не давялося даблтіміць серба і можна было спакойна займацца сваімі непасрэднымі супернікамі. When all else fails, they'll get back to this two-man game. Jokic for 3. А яшчэ і паспяваў шыкоўна гуляць на падборах, увайшоўшы ў топ-5 першага раунда плэй-оф па гэтым паказчыку агулам і па падборах у атацы прыватнасці. Складанасцяў ваўкам дадало тое, што падчас ключавога 5-га матчу яны страцілі адразу 2 найважлівейшых гульцоў асновы. На самым пачатку абаронца Донте Дівінчэнца парваў ахілава сухажылле. DiVincenzo. And they'll let it go out of bounds. The Nuggets during the regular season, they were one of the best road teams in the NBA. As DiVincenzo calling for somebody to come out, he's not getting up. They don't see it, and now they do. А ў трэцяй чвэрці выбыў праз траўму калена лідар Мінесоты Энтоні Эдвардс. Hyperextending it there. The right knee is the one that's been giving him problems recently. But this one with the landing. Wow. Але гэта, як выявілася, стала толькі яшчэ адной магчымасцю паказаць, што сістэма, часцей за ўсё, мацней за асобу. 6-ы матч для Вулфс ізноў выцягнула гульня пад кальцом, абарона і даволі моцная глыбіня складу ў выглядзе ўключэння ралявых гульцоў, асновы і запасу. Як, прынцыпе, і ўсю серыю. Мінесота перамагла з лікам 4-2 і паехала рыхтавацца да паўфіналу канферэнцыі. А Нікола Йокіч ужо на наступны дзень паехаў займацца сваёй любімай справай. Портленд на самым пачатку гэтага сезону вымушана змяніў трэнера праз абвінавачванне папярэдняга ў арганізацыі незаконных азартных гульняў для мафіі. І адразу прабіўся праз турнір плэй-ін, упершыню за 5 гадоў патрапіўшы ў плэй-оф.
І як жа ім не пашанцавала, што сустрэлі іх там малодчыкі з Сан-Антонія, якія не былі ў постсезоне 7 гадоў, але сёлета уварваліся туды з нагі, як адзін з двух найлепшых клубаў лігі і ўладальнік топавых пікаў на апошніх 3 драфтах. Думаю, самі Блейзерс былі здзіўленыя, што пры такім раскладзе баскетбольныя багі дазволілі ім узяць адзін матч. І тое толькі праз траўму лідара Спёрс і найлепшага абаронцы гэтай рэгуляркі Віктара Вембаньямы, які пакінуў пляцоўку пасля моцнага ўдару галавой аб паркет, што, відаць, маральна падкасіла і іншых гульцоў тэхаскага клубу. No foul at all, but not on the act of shooting, under the limit, side out, so he can sub out, full step out. Гэта было супрацьстаянне, у якім проста цяпер Портленд ніяк не мог узяць верх. Але, гледзячы на штогадовы прагрэс арэгонскай моладзі, можна спадзявацца, што ў будучыні яны працягнуць ісці ўгару па шляху сваіх сёлетніх апанентаў. А ва ўсходняй канферэнцыі першы раунд сёлетняга плэй-оф быў яшчэ больш цікавым, падарываўшы нам ажно 3 сёмыя матчы. Але аб усім па парадку. Гэтая серыя з'яўляецца цудоўным прыкладам таго, што рэгулярны сезон і плэй-оф NBA – дзве абсалютна розныя рэчы. Скажыце шчыра, хто з вас мог падумаць, што двубой паміж найлепшым клубам канферэнцыі і камандай, якая літаральна заскочыла ў апошні вагон плэй-оф праз 2 матчы плэй-ін, расцягнецца на 7 гульняў. Трэба адзначыць, што лідары Арланда і асабліва Дэтройта цалкам годна правялі гэтую серыю. Толькі вось у баскетбол гуляе ці павінная гуляць уся каманда, а не як у Мэджык. Пасля старту серыі з лікам 1-3, стаяўшыя за крок да вылета гульцы Пістанс адаптаваліся да вязкай перыметральнай абароны суперніка і пайшлі ў фарбу, і заўважна паднялі і дакладнасць сваіх кідкоў, і агульную рэзультатыўнасць. Ускрыўшы галоўную зброю Мэджык, абарону, Дэтройт пачаў рабіць, што хацеў. Тут і 45 ачкоў Кейда Канінгема, і адыгроўка з мінус 24. Арланда ж не змагло супрацьпаставіць нічога, бо нічога апроч абароны не мае. Яскравы прыклад – найгоршая ў 21 стагоддзі серыя з, увага, 23 запар смазаных кідкоў у 6-й гульні. Гэтая серыя не павінная была расцягнуцца на 7 матчаў. Тое, што так здарылася, зусім не заслуга Арланда Мэджык, а выключна недапрацоўка Дэтройта. Добра, што яны здолелі сабрацца і давесці такі справу да перамогі. Аднак у будучыні такія імгненні расслабленасці могуць прывесці да фатальных наступстваў. Асабіста для мяне гэта была самая цяжкая для аналізу серыя, бо яна ішла максімальна роўна. Даволі роўная статыстыка каманд з зусім невялічкімі ваганнямі ў некалькіх ключавых катэгорыях правяла да вельмі рэдкага выніку. Ува ўсіх 7 матчах гэтай серыі выйгравала дамашняя каманда. Адзіным ключом да агульнай перамогі, на мой погляд, зрабіўся вопыт. Калі Рэптар з часам выйгравалі сітуатыўна ці нават і выпадкова, як, напрыклад, у 6-й гульні, то баскетбалісты Кэўс больш тонка адчувалі, на якім адрэзку трэба паднаціснуць, а калі можна расслабіцца. Менавіта так адбылося ў 7-м матчы, дзе Кліўленд пры іншых роўных на галаву абыграў Таронта на падборах, асабліва ў атацы, зарабляючы тым самым сабе дадатковыя валоданні і, як вынік, дадатковыя магчымасці для набору ачкоў. Такім чынам, Кэвальерс не выйгравалі матчы, яны выйгравалі адрэзкі. Прычым адрэзкі ключавыя. Менавіта так яны ўзялі ўсю серыю. А Таронта, нягледзячы на паразу ў першым раўндзе сёлетняга плэй-оф, здаецца, чакае нядрэнная будучыня. Асабліва ўлічваючы той факт, што амаль увесь склад клуба, які толькі што за адзін сезон павялічыў колькасць сваіх перамог у 1,5 разы і ўпершыню за 4 гады выбіўся ў постсезонне, забяспечаны кантрактамі на наступны год.
Гэты сезон відавочна пойдзе ў актыў Атланце. Каманда абнавіла і амаладзіла свой склад. Улетку прыдбала канадскага абаронцу Нікеля Александр Уокера, які адразу ж узяў узнагароду найбольш прагрэсуючаму гульцу сезону. Перад дэдлайнам забрала ў Голдэн Стейт маладога і галоднага да гульні нападаючага Джонатана Кумінгу, пазбавіўшыся пры гэтым звыштраўматычнага цэнтравога Крыстапса Парзінгіса. А яшчэ зімой даволі нечакана абмяняла свайго калішняга лідара Трэя Янга, які, што праўда, апошнім часам быў больш праблемай, чым лідарам. Усё гэта дазволіла Хоўкс скінуць сябе ярмо заўсёдніцы турніру плэй-ін і ўпершыню за 5 сезонаў патрапіць наўпрост у плэй-оф. І нават крыху там пашумець. Пасля пройгрышу ў першым матчы наступныя 2 ястрабы пакінулі за сабой, выйгрышы іх з розніцай усяго ў 1 ачко. Далей ужо слова было за Нью-Йоркам, які проста так не мог сабе дазволіць аддаць статус фаварыта. У наступных 3 матчах гульцы Нікс проста дэкласіравалі абарону Атланты. Безварыянтныя перамогі ў 4-й і 5-й гульні з розніцай у плюс 16 і плюс 29 адпаведна скончыліся літаральным разгромам у 6-м матчы з сімвалічна 6-й найбольшай розніцай ачкоў у гісторыі плэй-оф NBA, ажно 51. Не думаю, што хтосьці здолее патлумачыць вам дакладную прычыну гэтага. Нават самі гульцы Хоўкс, у якіх замест словаў засталіся адны эмоцыі. In this moment, they do not. So if a player gets suspended going into the next series, that's the issue. That's what you do not want. Як вынік, 4-2 ў серыі і 4-ты выхад запар нью-йоркскага клубу ў паўфінал канферэнцыі. А такое з Нікс здараецца ўпершыню за чвэрць стагоддзя. А вось тут мы атрымалі бадай галоўную драму ўсяго першага раунду плэй-оф Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Бостон, адзін з галоўных фаварытаў сезону, пачаў серыю упэўнена і пасля 4 матчаў вёў 3-1. Здавалася, што гэта ўжо канец гісторыі для Філадэльфіі. Але, як выявілася, гэта быў толькі пачатак. На старце серыі Сіксерс гулялі без аднаго са сваіх лідараў, цэнтравога Джоэла Эмбіда, які ўзнаўляўся пасля выдалення апендыкса. І без яго нападзенне каманды выглядала даволі проста і прадказальна. Аднак з яго вяртаннем усё змянілася. Гульня ў фарбе зрабілася значна больш небяспечнай і эфектыўнай, прымушаючы Бостон кідаць туды дадатковыя абарончыя сілы, пра што вызваляўся перыметр. Ды і сам Джаэль павярнуўся нібыта ў сваім прайме і за 4 матчы зрабіўся лідарам сваёй каманды па ўсіх асноўных статыстычных паказчыках. Таксама варта адзначыць маладога абаронцу 76-х Тайрыза Максі, які не проста выконваў функцыю лідара ў адсутнасць Эмбіда, але і працягнуў цягнуць яе разам з цэнтравым пасля яго вяртання. Менавіта ягоная стабільнасць і смеласць у ключавыя моманты стала яшчэ адным вагомым фактарам камбэку. У Бостана ж усё пайшло па процілеглым сцэнары. Адсутнасць у складзе нармальнага цэнтравога абмежавала магчымасці абароны супраць здаровага Джаэла. Нават адзін з лідараў Селтикс Джейлен Браун прызнаў, што ў іх проста не было што супрацьпаставіць Эмбіду. А яшчэ і не так даўно узнавіўшыся пасля траўмы Джейсон Тэйтум прапусціў вырашальную 7-ю гульню праз новае пашкоджанне. У выніку Філадэльфія, якая прабілася ў сёлетні розыгрыш плэй-оф праз турнір плэй-ін, не проста павярнулася ў серыі супраць Бостону, але і давяла справу да перамогі ў 7-м матчы. Зрабіўшыся ўсяго 14-й камандай у гісторыі Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі, якой удаваўся такі камбэк. Файнае дасягненне. Вось такім шалёным і непрадказальным быў першы раунд сёлетняга плэй-оф Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Будзем спадзявацца, што і паўфіналы канферэнцыі нас таксама не расчаруюць. Як лічыце, хто пройдзе іх з найменшым супрацівам, а хто будзе змагацца да самага канца? Пішыце ў каментарах,
і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!